Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнурович і «Атмосфера». Тыдзень выдаўся неспакойны. Мінулая эпоха на пасадзе кіраўніка Нацбанку Паўла Калаўра змяніў былы прэм'ер Роман Галоўченка. Ці будзе захаваны ранейшы курс? Сам Лукашенко абяцае сапраўдны пераварот у працы галоўнага манетарнага рэгулятара рэспублікі. У якім кірунку? Паспрабуем разабрацца разам. І не толькі ў гэтым пытанні. Чаму цэны на алкаголь абганяюць узровень інфляцыі? Што чакае рынок аўтамабільнага паліва? Колькі людзей асудзілі за заклікі да санкцый? Да тых самых, што нам толькі на карысць. А таксама, дзе больш дэмакратыі? У Беларусі ці ў Расіі? Пагаворым і пра хлеб, якія праблемы ў рабоце беларускіх камбінатаў хлебапрадуктаў раптам выявіў камітэт дзяржаўнага кантролю. Пра гэта у найбліжэйшыя 15 хвілінаў. Заварыце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як найямчэй. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Лукашенко нацыяналізаваў Амкадор. Аб гэтым піша наша Ніва. Згадкі аб былых уласніках зніклі з дзяржаўнага рэестра юрыдычных асобаў. Таксама зніклі згадкі аб кіраўніках. Цяпер там толькі дзяржаўны завод «БелАЗ». Прадпрыемства вельмі даўно працуе ў мінус. Яно не здольна вяртаць нават ільготныя крэдыты. Але гэтага вельмі мала, каб казаць аб нацыяналізацыі. Падрабязней аб гэтым у наступных выданнях. Усё, зламалася сістэма. Працавала 13 гадоў, але Белнафтахім абвесціў, што найбліжэйшыя 8 тыдняў цэны на бензін у Беларусі штотыдзень будуць расці на 2 капейкі. Кожны тыдзень. Гэта азначае падаражэнне адразу на 6,5%, што вышэй за ўсе планы ў інфляцыі. А як жа загад Лукашэнкі кошты стаяць? Ён проста парушаецца. Памятайце, яшчэ ў чэрвені 2011 года, у перыяд валютнай нестабільнасці, пасля 30% імгненнага падаражэння ў Менску пачаліся пратэсты аўтамабілістаў. Тады Лукашенко загадаў адкаціць кошты назад і дазволіў іх паднімаць толькі на 2-3% за квартал. Пазней, пасля дэнамінацыі, бензін часам даражэў, але не больш як на 1 капейку за раз. Што ж здарылася цяпер? Можа, курс рубля да долара рвануў за аблокі? Не, ён, наадварот, рухаецца іншым кірункам. Можа, нафта падаражэла? Таксама не. Кошты на сусветных рынках на цалкам стабільным узроўні і нават падаюць. Дык у чым жа справа? Адказ просты. Вайна. Вайна – гэта дорага. Збройныя сілы Украіны удала бамбяць нафтазаводы на тэрыторыі Расіі. Каля 10% выведзены з ладу, і ўрад Расіі вёл забарону на экспорт бензіну. І тым не менш, Расіі бракуе паліва. Кошты растуць. І вось, добры дзень. За развязаную Пуцінам вайну заплацяць беларускія аўтааматары і прадпрыемствы, і сельскагаспадарчыя арганізацыі. У нас якраз пасяўная пачалася. Паўтаруся, вайна – гэта дорага. Дарэчы, падаражэла не толькі паліва для аўтамабіляў, але і для людзей. Еўразійская эканамічная камісія паведаміла, што цэны на гэты важны для беларусаў прадукт, на алкаголь, выраслі за год на 7,4%. У 1,5 раза вышэй за інфляцыю ў цэлым. Тата, ты будзеш менш піць? Не, дзеці, вы будзеце менш есці. А ў панядзелак былы прэм'ер Роман Галоўченка змяніў Паўла Калаўра на пасадзе кіраўніка Нацыянальнага банку. Калі вы думаеце, што ўсе беларускія чыноўнікі аднолькавыя, усе наносяць шкоду беларускай эканоміцы ў роўнай ступені, вы, дарагія мои гледачы, вельмі моцна памыляецеся. Так, людзей з іншым меркаваннем у атачэнні Лукашэнкі не церпяць. Даводзіцца праяўляць гнуткасць. Але вынікі ў розных чыноўнікаў вельмі розныя. І эпахальнасць гэтай падзеі, змены, адзначыў і сам Лукашенко. Лепш, чым ён, і не скажешь. Очень важное назначение. Я полагаю, что они
с Александром Генриховичем найдут общий язык и, наконец-то, поставят с ног на голову некоторые вопросы в нашей экономике, которые касаются ее финансирования. Колькі здолее экономика Беларуси простоять на голове? Я прогнозовать не бяруся, але і ў мяне на душы трывожна. І ёсць прычыны для такога непакою. Якія? Давайте паспрабуем разобраться разом. Якія прычыны для маёй трывогі? Рэпрэзентуючы галоўчынку як кіраўніка Нацбанку, Лукашенко адзначыў: Это назначение связано с тем, что Роман Александрович всегда хотел большей вовлеченности банка и банковской системы в экономику, опытный человек. А яшчэ крыху пазней заявіў, што цяпер урад і Нацбанк будуць працаваць як адзіны кулак. А што ж толькі цяпер? Што адбывалася раней, апошнія 10 гадоў? Нацыянальны банк у развітых краінах структура незалежная ад ураду. Яе галоўная мэта – захаванне устойлівасці грашовай сістэмы, кантроль інфляцыі. Напрыклад, слоган Народнага банку Польшчы гучыць проста: «Мы адказваем за моц злотага». І федэральная рэзервная сістэма ў ЗША займаецца тым жа. Ці магчымая такая незалежнасць у Беларусі? Доўгі час пад кіраўніцтвам Пятра Пракаповіча, Надзеі Ермаковай Нацбанк быў прыдаткам урада. Друкаваў грошай столькі, колькі патрабавалася эканоміцы, і вынікамі былі гіперінфляцыя і рэгулярная дэвальвацыя, да якіх беларусы прывыклі як да з'явы надвор'я. Нам не зразумець, як такое можа быць. У Польшы і 20 гадоў таму долар каштаваў 4 злотыя, і сёння ён на тым жа самым узроўні. Вось як гэта? Павел Калавр, банкір з 30-гадовым стажам, быў прызначаны на пасаду кіраўніка Нацбанку ў снежні 2014 года. Адразу пасля таго, як у Беларусі быў введзены 30% падатак на продаж валюты. Памятаеце? Такой была адплата за гэтак званую крымскую вясну. І ў момант прызначэння ён відавочна атрымаў карт-бланш на загады, неабходныя для стабілізацыі сітуацыі. Курс пачаў фармавацца выключна на рынкавых падставах. Паступова адмовіліся ад абавязковага продажу валютнай выручкі прадпрыемствамі. Інфляцыя увайшла ў кантраляваныя межы і нават пару гадоў была ніжэйшаю за 10%. Выключнае дасягненне для Беларусі. І курс долара. Так, падзенне за 10 гадоў было больш, чым 2 разы, з 1,5 да сённяшніх 3,2 рубля. Але за папярэднія 10 гадоў курс упаў у 7 разоў. А перыяд 1994-2004 і ўзгадваць страшна. Ці былі добрыя вынікі з бегам вонкавых акалічнасцяў? Не. Тыя самыя вонкавыя абставіны падкідвалі нам бяды. То ковід, то санкцыі, выкліканыя рэпрэсіямі, то вайна. І тым не менш грашовая сістэма засталася ў цалкам кіраваным стане. І нават сённяшні дастаткова высокі ўзровень адсоткавых ставак малы кошт за саўдзел краіны ў вайне. Трэба адзначыць, што Павел Калавр адчуваў сябе ў крэсле досыць упэўнена, каб проста адмаўляць дзяржпрадпрыемствам у незабяспечаным крэдытаванні, там, дзе гэта было магчыма. І менавіта ў гэтай лініі і адбываецца разлом, канфлікт. Не паміж асобамі, вядома, але паміж структурамі. Роман Галоўчынка, чалавек, які заваліў свае 4 гады прэм'ерства, дасягнуў у лепшым выпадку 30% пастаўленых мэтаў, давёў эканоміку да мінус 1 мільярда 300 мільёнаў у вонкавым гандлі. І ён заўсёды выступаў за павелічэнне крэдытавання дзяржаўнай часткі эканомікі і паніжэнне ставак. І вось у яго з'явіцца такая магчымасць. Што пераможа? Прафесійная адказнасць за стабільнасць сітуацыі, прафесіяналізм работнікаў Нацыянальнага банку, якія засталіся, або жаданне любымі сродкамі разагнаць эканоміку, якая ўжо затармазіла. Адказ на гэтае пытанне мы даведаемся дастаткова хутка. І не, я не лічу, што Павел Калавр, які ўсё жыццё працаваў у дзяржаўнай сістэме, наш хлопец. Але ён сапраўды быў чалавекам, які прафесійна і адказна рабіў сваю справу.
Гэта адбілася і на эканамічнай устойлівасці рэжыму, і на вашых гаманцах. Вось такая дылема. Вернемся да навіну. Санкцыі. Як паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна», за 4 гады паводле артыкулу «Заклік да санкцыяў» былі асуджаныя не менш за 188 чалавек. Гэта адвакаты і журналісты, праваабаронцы, лекары і прадпрымальнікі. У краіне дзейнічае рэпрэсіўнае заканадаўства, што не мае ніякага дачынення да прававых нормаў. Да 10 гадоў пазбаўлення волі прадугледжвае артыкул 361 крымінальнага кодексу. І не менш як 157 асобаў атрымалі рэальныя тэрміны. Парадокс у тым, што Лукашенко падчас чарговага візіту ў Маскву зноў заявіў, што санкцыі нам толькі на карысць. Дык можа, людзей усё ж выпусцім? Ну, калі суцэльная карысць. На валютным рынку адбыўся разварот паводзінаў фізічных асобаў. Калі летась насельніцтва прадало валюты больш, чым купіла, на 1 мільярд 700 мільёнаў долараў і гэтым выратавала валютную сістэму ад краху, то ў лютым купля перавысіла продаж на 15 мільёнаў долараў. Сума невялікая, аднак наш вонкавы гандаль працуе ў мінус, і без падпоркі ад насельніцтва захаваць стабільнасць будзе цяжэй. Дзе больш дэмакратыі? У Расіі ці ў Беларусі? Пагадзіцеся, дзіўнае пытанне, на якое вам, напэўна, захочацца адказаць. Абое рабое. І вы будзеце блізкія да ісціны. Згодна з свежым рэйтынгам паводле паказніка індекс дэмакратыі, Беларусь апусцілася на 152 месца сярод 167 краінаў. Расія 151. Ці ёсць хтосьці горшы за нас? Так, вядома. Чад, Судан, Дэмакратычная Рэспубліка Конга, Паўночная Карэя. Ёсць яшчэ куды расці. І наша сталая рубрика «Качанова». Мне вельмі хацелася адзначыць кіраўніка адміністрацыі нібыта прэзідэнта Дзмітрыя Крутога. Гэты высокі дзяржаўны муж-адмысловец заявіў. Послухайте. Отвечаем за эффективность возврата валютной выручки в страну и повышение уровня добавленной стоимости, конкурентоспособности наших товаров. 30-40% валютной выручки мы на сегодняшний день недополучаем, по словам и оценкам нашего президента. Катастрофа! Калі верыць ягоным словам, то недзе знікае 15-20 мільярдаў долараў. Дзе? У чыіх кішэнях? Не хвалюйцеся, гэта ён так удала звязаў у адной прапанове дзве розныя інфармацыі. Пра неабходнасць кантролю за вяртаннем валюты і пра павелічэнне аб'ёмаў продажу. Але выйшла цікава. Але сапраўдную асалоду я атрымаў, чытаючы справаздачу камітэту дзяржкантролю аб хлебе. Дакладней, аб працы дзяржаўных хлебакамбінатаў. І ўсё было б добра ў гэтай найважнейшай галіне. Даручэнні выконваюцца, нязначныя парушэнні ліквідуюцца. Ды вось бяда. Дзяржаўным хлебазаводам перашкаджаюць працаваць рознічныя сеткі. Яны, гэтыя паскуднікі, чаго ўдумалі? Самі хлеб пякуць. І такога хлеба, свежага, смачнага, ужо 30%. А гэта беспасярэдняя шкода для дзяржаўнай кішэні. Небяспечнае яно – гэта храбусценне французскай булкі і усякіх круасанаў з шабатамі для дзяржаўнай кішэні. А вы кажаце хлеб. Может быть так? Лукашенко злятаў у Маскву. Я збіраўся сур'ёзна сачыць за гэтай падзеяй, але не здолеў сябе змусіць. Спачатку дзяржаўнае агенцтва выдала вось такую вокладку гэтага візіту. І ў мяне, як у параўнальна адукаванага чалавека, паплылі асацыяцыі. Спачатку так, а потым вось так. І толькі я ўзяў сябе ў рукі, прагнаў гэтае насланне, як мяне накрыла сустрэча Лукашэнкі ў аэрапорце. Вось скажыце, што ў гэтых хлопцах у вазках? Я губляюся ў здагадках. Был варыянт нейкія
пераносныя супрацьракетныя комплексы. Але навошта столькі? І няўжо ж абавязкова на матацыклах? А калі не яны, то што? Я шчыра расхваляваўся, давялося нават прыняць трошкі заспакаяльнага. І вось толькі я ўжо неяк прызвычаіўся да думкі пра існаванне ў свеце мотаракетаў, толькі ўключыў трансляцыю прэс-канферэнцыі гэтых твіксаў, як адтуль мяне накрыла карцінкаю. Скажыце, ці можа так выглядаць зала для афіцыйных падзеяў у 21 стагоддзі? У Еўропе. Золата, дываны, люстэркі і свечкі. Свечкі, Карл. Не ведаю, як у вас, а ў мяне адчуванне, што недзе тут павінна быць Кацярына, другая. Зараз прыйдзе і выганіць гэтых на двор. Прабачце мне, паважаныя гледачы, але я не магу ўспрымаць гэта сур'ёзна. А ніякае надзіманне шокаў, кручэнне вачыма і рукамі, ніякія грозныя словы не могуць адмяніць адчуванне. Гэтыя двое занялі чужыя месцы. Падманулі, здрадзілі, забілі і вось сядзяць у чужых крэслах. Калісьці гэты цёмны час скончыцца, і мы зробім самае страшнае. Мы забудземся пра іх як пра наслы і будзем жыць сваё звычайнае, спакойнае, шчаслівае жыццё. Так абавязкова будзе. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Ахнырович, і ўбачымся праз тыдзень.